Рады вітаць вас, дарагія шаноўныя гледачы. Я Левон Вольскі, а гэта праграма «Шыльды» пра вуліцы, сярод якіх мы ўсё жыццё целепаемся. Я адчуў увесь жах зробленых мною здрадаў і злачынстваў супраць савецкага народу, супраць савецкай краіны. Кожны такі, як я, безумоўна, будзе расціснуты ўсёй магутнасцю савецкай улады. Сёння нас чакае вуліца Шаранговіча, аўтара гэтых словаў, якія сталіся для яго апошнімі. Пачынаем. Васіль Фаміч Шаранговіч нарадзіўся 4 сакавіка 1897 года у вёсцы Качаны Мядзельскага района Мінскай вобласці ў сям'і селяніна. Скончыўшы вясковую школу і 2 класы Мядзельскай вучэльні, працаваў рознарабочым на будоўлі чыгункі ў Маладычні. Стаўся чальцом партыі ў 1917 годзе і неўзабаве пасля гэтага старшынём Савету сялянскіх і батрацкіх дэпутатаў і ваенным камісарам. Падчас савецка-польскай вайны быў арыштаваны польскімі ўладамі, кінуты за краты і прысуджаны да смяротнага выроку, які пазней замянілі на 20 гадоў катаргі, а яшчэ праз некаторы час Шаранговіча абмянялі на 2 польскіх інжынераў. У 1917 годзе Васіль Фаміч Шаранговіч уступае ў шэрагі партыі. У 1918 годзе ідзе на службу ў Чырвоную армію ў асобы аддзел. Падчас савецка-польскай вайны Шаранговіч атрымлівае загад перайсці лінію фронта, каб заняцца арганізацыйнай працай сярод партызан. Прайшоўшы больш за 70 кіламетраў па студзеньскіх марозах, Шаранговіч праводзіць першы з'езд партызан Мінскай губерні ў вёсцы Гатава пад Мінскам. Далей ідзе арганізацыйная праца і партызанская барацьба. Але ў 1920 годзе атрад Шаранговіча трапляе ў аблаву, і Васіль Фаміч накіроўваецца на 18 месяцаў у польскі палон. Пасля Шаранговіч выходзіць на свабоду ў межах абмену палоннымі паміж 2 бакамі. Праз 10 год пасля гэтых падзей Шаранговіч быў узнагароджаны вышэйшым ордэнам Чырвонага знамені. Польскі палон яшчэ ўзгадаецца Шаранговічу на судзе ў 1938 годзе. Пасля вяртання ў Мінск Шаранговіч актыўна ідзе ўверх па кар'ернай лесніцы, займаў пасаду намесніка пракурора БССР, пасля працаваў на кіруючых пасадах у прафсаюзных арганізацыях. Вось яна, гэтая вуліца ў Менскім мікрараёне Сухарава, якая цягнецца ад кальцавой аўтадарогі да дзіцячай інфекцыйнай лікарні і адразу за Новаапостальскай царквой пераходзіць у вуліцу Панамарэнкі. Тут, на ўскрайку гораду, зусім побач з вуліцай Шаранговіча месцяцца некалькі цэркваў. Царква Свет Міру, храм архістратыга Божага Міхаіла, крыху далей царква Новае жыццё, а яшчэ шмат дзіцячых садкоў, школак, размаітых крамаў, мыйняў ды аўтацэнтраў. З'явілася вуліца Шаранговіча паводле некаторых крыніцаў напрыканцы 70-х гадоў мінулага стагоддзя, але актыўная забудова пачалася толькі напрыканцы 80-х. Разам з ёй пачалі забудоўвацца вуліцы Мазурова і вуліца Гарэцкага, а вёска Сухарава растварылася ў аднайменным мікрараёне. Пасля вызвалення Шаранговіч за 10 гадоў ператвараецца з працаўніка юстыцыі ды памочніка пракурора Беларускай Рэспублікі ў другога сакратара Кампартыі Беларусі і на загад Гікала ўзнагароджваецца самай высокай вайсковай узнагародай ордэнам Чырвонага Сцяга. Гэты крок Гікалы для ператварэння Шаранговіча ў героя партызанскага руху адразу выклікаў расчараванне ў сапраўдных партызанаў, разбіў кансалідацыю вярхоў беларускіх камуністаў і падпарадкаваў Шаранговіча свайму ўплыву. У 26 годзе Шаранговіча накіроўваюць займацца арганізацыйнай працай у Сібір. Там ён займае вышэйшыя пасады ў прафсаюзных арганізацыях. У 29 годзе становіцца першым сакратаром іркуцкай партыйнай ячэйкі. У 30 годзе Васіль Фаміч вяртаецца ў Беларусь. Тут малады кіраўнік займае пасаду другога сакратара партыі, праводзіць актыўную палітыку, вылучае на кіруючыя пасады маладых камсамольцаў, працуе ў звязкі з Мікалаем Галадзедам, які бачыцца будучым кіраўніком краіны. Але Сталін вырашае па-іншаму і на пасаду кіраўніка БССР прысылае інгуша Мікалая Гікалу. Гікала, ведаючы аўтарытэт Шаранговіча, спрабуе яго перацягнуць на свой бок. Рэспубліканская прапаганда робіць Шаранговіча ледзьве не галоўным героем партызанскага руху часоў савецка-польскай вайны, пазіцыі Шаранговіча ва ўладзе ўзмацоўваюцца.
У 1933 годзе Шаранговіч так выказваўся пра барацьбу з прышчэпаўшчынай і нацдэмаўшчынай. Нашыя органы пралетарскай дыктатуры ГПУ пільна дбаюць і не толькі саджаюць тых, хто спрабуе тармазіць нашу працу і шкодзіць, але мы іх яшчэ і расстрэльваем. Бачыце, вуліца Васіля Шаранговіча перакрыжоўваецца з вуліцай Максіма Гарэцкага, беларускага пісьменніка, закатаванага бяздушнай рэпрэсіўнай сталінскай дзяржаўнай машынай. Вось вам і дзве душы гораду – злачынства ды пакаранне, ахвяра ды кат. Васіль Фаміч выказваецца за жорсткія меры ў барацьбе з нацдэмамі і ворагамі рэвалюцыі. У 1932 годзе падпісвае сакрэтную пастанову ЦК КПБ аб мерах барацьбы з хваляй скупнікам харчовых тавараў з Украіны падчас галадамору. Паступова Шаранговіч стаў непатрэбным гікале ў рэспубліцы і яго накіроўваюць на працу ў Казахстан. Там Васіль Фаміч займае пасаду старшыні камісіі партыйнага кантролю. Дадзеная пасада была не вельмі ўплывовай. Шаранговіч займаўся разглядам асабістых спраў членаў партыі ў рэгіёне. Пасля яго накіроўваюць на працу ў Харкаўскую вобласць, але мясцовыя члены партыі не прымаюць Васіля Фаміча. Тым часам гікала сам губляе свае пазіцыі ў БССР і яго накіроўваюць на працу ва ўкраіну. Васіль Шаранговіч вяртаецца ў Беларусь. У 1937 годзе на паўгады Шаранговіч становіцца на чале БССР. Гэты перыяд звязаны з вітком рэпрэсій, ахвярай якіх стаў і сам Васіль Фаміч у 1938 годзе. У сакавіку 1937 году Васіль Шаранговіч атрымаў пасаду першага сакратара ЦК КПБ Беларусі. На гэтай пасадзе ён пратрымаўся 4 месяцы і паспеў падпісаць прысуд 12 тысячам беларусаў. У чэрвені 1937 года у сувязі з гучнай справай аб ваенна-фашысцкай змове ў шэрагах кіраўніцтва Чырвонай арміі на чале з Тухачэўскім Шаранговіч заклікае расстрэльваць здраднікаў радзімы, у сваёй справаздачы патрабуе знішчаць шпіёнаў і дыверсантаў. Ажно 17 ліпеня 1937 года у межах працэсу 21 яго самога арыштоўваюць. Шаранговіч хутка прызнаў віну ў арганізацыі лепельскай справы і рыхтаванні тэракту супраць Варашылава, атрымаў смяротны прысуд і быў расстраляны 15 сакавіка 1938 года на Камунарцы. Вось у гэтым прамысловым будынку па вуліцы Шаранговіча з 1988, здаецца, году па 1992 рэпетаваў рок-гурт «Мроя». Дакладна памятаю, што тут былі напісаныя песні «Зямля» і «Краіна крывавых дажджоў». Дзіўна, але мемарыяльнай шыльды на будынку няма. Вуліца Шаранговіча. Што тут адметнага? Што, ну, Сухарова, мікрараён. Сухарова мікрараён, які па сутнасці не павінен быў бы быць пабудаваным. Паколькі тут побач Т4 і паводле правілаў не мусілі будаваць гэты мікрараён. Але на пачатку 90-х гадоў на ўсё закрылі вочы і пачалі будаваць. Тут вельмі шмат павярховікаў, вуліца Шаранговіча адна з першых. Ёсць шэраг назваў вуліцаў, якія вельмі прыстойныя, за якія можна ганарыцца. Шаранговіч – гэта не тая асоба. Гэта чалавек, які верай і праўда служыў камуністычнаму рэжыму, хаця беларус. Яго імя надалі вуліцы толькі дзякуючы таму, што ён сам пацярпеў ад таго ж самага молата, якім ён карыстаўся. І на гэты конт тут паходжанне не мае значэння. Мне на думку прыходзіць цытата Юзеф Мацкевіч, які напісаў, які лічыўся палякам, але які напісаў вельмі класную кніжку пра ваенны перыяд «Не трэба галосна мовіць, не трэба гучна казаць». Кажа, што немцы, гэта вайна, так? Немцы з нас робяць герояў, таму што яны нас знішчаюць як народ, і мы змагаемся як героі. А бальшавікі з нас робяць гаўно. Чаму? Таму што яны ўсю падаль, якая ёсць у нас, бяруць да сябе. І, па сутнасці, правакуюць, скажам, выклікаюць да жыцця найгоршыя, найнізкія такія пачуцці ў людзей. Ну, вось тое ж самае можна ў нечым сказаць пра Шаранговіча. Ну, шчыра дзякуем за такі пранікнёны, можна сказаць, тост. А на развітанне вось вам, сяброўкі і сябры, шыфроўка, якую Васіль Шаранговіч у 1937 годзе адправіў у Маскву, дзе прапаноўваў.
Расстраляць 3000 чалавек як найбольш варожых, якія вядуць актыўную контррэвалюцыйную работу, і выслаць за межы Беларусі 9800 чалавек менш актыўных, але варожых элементаў. Такі слынны герой свайго часу. На сёння ў мяне ўсё, дарагія сяброўкі і шаноўныя сябры. Да наступных сустрэчаў. Пакуль.